Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Каліснікава, і сёння мы гаворым пра кіно. 19 числа ў Мінску пачынаецца 4-й па ліку кінафестываль паўночных і балтыйскіх краін «Паўночнае ззянне». І прадюсарка фэсту Воля Чайкоўская сёння наша госця. Прывітанне, Воля. Добрый дзень. Ну, па-першае, распавядзі, чым сёлетні фэст будзе адрознівацца ад мінулагодніх, правильно? Што гэта будуць за фільмы, колькі іх і ў чым будзе такая галоўная фішка? Фэст адрозніваецца ўсім, перадусім тым, што ў нас абсалютна іншыя фільмы. Іх сёлета 18, то бок ужо зноў на некалькі фільмаў. Расце. Так, расце фестываль, зноў на некалькі фільмаў больш, чым у мінулым годзе. І гэта фільмы, у нас дадалася плюс адна краіна сёлета, гэта Фарэрскія астравы, экзатычная вельмі краіна. У нас, дзякуючы нашаму партнёру, новаму, аднаму з новых суарганізатараў фестывалю тэлеканалу «Настоящее время», у нас пашыраная дакументальная праграма сёлета, таму з 18 фільмаў будзе 8 дакументальных стужак. І у нас шмат гасцей, у нас шмат такіх адукацыйных мерапрыемстваў, такая індустрыйная платформа пашыраная. Сёлета у нас будзе ў рамках фестывалю нават 2 музычныя канцэрты, у тым ліку канцэрт скандынаўскай музыкі, дакладней сказаць, фінскай музыкі і музыкі з сусветнага кінематографа на аргане у касцёле Святога Роха. Цікава. Таму мы аб'ядноўваем кіно Паўночнай Еўропы і Балты, і літаратуру, і музычны складнік ахопліваем таксама. Ну, калі гаварыць пра літаратуру, то вы ведаеце, што сёлета адным з галоўных гасцей фестывалю з'яўляецца нарвежскі пісьменнік Арлен Тлу. Я вырасла на яго рамане «Наіўна супер». Ну, вырасла, можа быць, гучнае слово, але прынамсі гэта твор літаратурны, які на мяне моцна паўплываў у свой час. То бок, у прынцыпе, «Паўночнае ззянне» выглядае як тыповы такі еўрапейскі сучасны кінафэст. Ну, слово «тыповы» мне, ў прынцыпе, не падабаецца, але так, я бы называла гэта так. Еўрапейскі сучасны кінафэст, гэта мне падабаецца. Таму што ўсе гэтыя актыўнасці, так, яны, у прынцыпе, і прысутнічаюць на любым кінафэсце зараз у Еўропе. Так, так. Гэта такая прыкмета развітага жывога арганізму, moving object, калі фестываль спрабуе ахапіць максімальна актыўнасцю, калі гэта, канешне ж, не толькі паказы фільмаў, хаця кіно перадусім, безумоўна, але і стварэнне нейкай такой інфраструктуры фестывальнай, індустрыйнай, якая дапамагае, спрыяе, так бы мовіць, абмену ведамі, інтарэсамі і проста такім энергіямі, я б так выразілася. Ну, я так разумею, што такога дзяржаўнага конкурсу на правядзенне кінафестываля «Паўночнае ззянне» няма, дзякуй Богу. Але, ці з кожным годам табе лягчэй увогуле гэта рабіць? У плане дамаўляцца там са структурамі, так? Якія ёсць пытанні на гэты конт? Ну, мне асабіста з кожным годам у нейкім сэнсе гэта лягчэй рабіць. Як дырэктарцы фестывалю, як праграмнай дырэктарцы, у прынцыпе, як заснавальніцы чалавеку, які там ўсё гэта стварыў, умоўна. Канешне, чым далей, тым больш я адчуваю сябе упэўнена, расслаблена. Канешне, некаторыя працэсы, яны праходзяць ужо больш спакойна, разняволена, таму што ты разумееш, чаго чакаць, ты падрыхтаваная, і безумоўна, гэта палягчае жыццё. І там ты ведаеш, калі патрэбна пачаць delivery фільмаў лепей, каб не спазніцца, там, калі трэба запусціць працу над перакладам субтытраў, зноў-такі, каб не спазніцца, ўсё паспець пратэсціраваць. Тое самае тычыцца там, са структурамі у нас усё парадку, я вельмі задавольненая. У нас таксама адзін з суарганізатараў, гэта кіно Мінска, УП кінавідэапракат Мінгарвыканкаму, і яны такі вельмі класныя нашы калабаратары, партнёры, уже 4-й год. І прыватнасці, напрыклад, Тацяна Івановна Карнелюк, дырэктарка кінатэатру «Мір», проста залатая жанчына, суперэнергічная. Яна у нас у гэтым годзе нават паўдзельнічала ў прома для кінафестывалю. Калі тут ёсць камера, так? Я могу показаць, яна у нас нават на промо-прадукцыі. Это буклеты нашы такія класныя, і яна у нас на постарах у горадзе вісіць, і на буклетах, і на афішах. Ну, карацей, яна такая адкрытая жанчына, так это мусіць быць, перакулена. Таму яна вельмі шмат, канешне, так дапамагае, падтрымлівае.
материнская такая, материнское ставленне. Вот, и все добра. Цудоўна. Ну, слідзі, калі глядзець там лайнап паўночнага зяння, так, можна ўбачыць шмат фільмаў, прысвечаных жаночай больш тэматыцы, так, і калі ўзгадваць вось, скажам, падзеі, якія былі ў кінематографе ў мінулым годзе, у сусветным, так, я маю на ўвазе там жаноцкія актрыскія справы, вось, звязаныя там з сексуальнымі дамагальніцтвамі, так, вось тое, што зараз у паўночным зянні тэма жаноцкая там недзе у першых шэрагах, гэта твоё было адмысловае рашэнне, вось як рэакцыя на тое, што адбылося ў кінематографе ў мінулым годзе, ці гэта проста выпадкова атрымалася? Не, нічога выпадковага тут, канешне, няма. Это такая пэўная стратэгія, якой я прытрымліваюся кожны год, калі, ў прынцыпе, працую над складаннем, стварэннем праграмы. І слогану фестывалю, слоган таксама тут недарэмны, не здарма такі «Змяні вугал зроку» сёлета. І жаночых фільмаў шмат. Сапраўды, фільмаў, якія або зрэжысіравалі жанчыны, або спрадюсіравалі жанчыны, або якія нейкім чынам закранаюць увогуле жаночую тэматыку, ўзаемадачыненні з маці, рамантычныя стасункі ў сям'і, пытанні самарэалізацыі, пытанні сексуальнай арыентацыі, актывізму жаночага і так далей. Это все, канешне, не здарма, і гэта перадусім адлюстроўвае нейкія мае такія, можа быць, прэферэнцыі, на што бы я хацела заакцэнтаваць увагу ў рамках паўночнага зяння сёлета, таму што я лічу гэта важным, і я лічу, што ніколі не лішне пра гэта нагадаць, пагаварыць і паспрабаваць нейкім чынам гэта вынесці на абмеркаванне. І асабліва у гэтым годзе мяне, канешне, зацікавіла тэма у тым ліку, і чаму такі слоган таксама «Змяні вугал зроку», тэмы гвалту, псіхалагічнага гвалту, сексуальнага гвалту, ў прынцыпе, любога гвалту з жанчыны, калі жанчына па нейкіх прычынах у грамадстве сябе адчувае нейкае абмежаванне, нейкі ціск, і ты не можаш самарэалізоўвацца з-за гэтага. Хтосьці на жанчын глядзіць вельмі так стэрэатыпна, што яна мусіць, асабліва ў беларускім грамадстве, канешне, гэта існуе, што жанчына мусіць займацца тым, а не мусіць займацца іншым. Там у нас ўсё яшчэ ў Беларусі існуе вельмі вялікі спіс забароненых для жанчын прафесій, з чым змагаюцца там нашы актывісткі там і так далей. Канешне, гэта тэма, гэта не ўсе фільмы наўпрост закранаюць менавіта гэтыя пытанні, але месадж, галоўны месадж жаночых фільмаў у паўночнага зяння сёлета і месадж слогану «Змяні вугал зроку» гэта менавіта такі заклік паглядзець на жанчын па-іншаму, паглядзець на то, як у нас ставяцца да жанчын, і паспрабаваць гэта стаўленне памяняць. Это такі для мяне вельмі важны, канешне, крок, і тут нельга не адзначыць і мету, і нельга не адзначыць все гэтыя sexual harassment гісторыі. Так, абавязкова, канешне, гэта такая даніна падтрымка, в прынцыпе, жанчынам. Ты не баішся, што вось цябе і ўвогуле сёлетні фестываль проста абвінаваціць у фемінізме? Скажаш, што вось гэтай феміністкі тут сваё кіно прасоўваюць, як заўсёды. Я не ведаю, я вельмі да гэтага спакойна стаўлюся, я не баюся, не баюся, і мне здаецца, проста гэта, неяк, я проста гэта не ведаю, не ўспрымаю эти там кпіны, там прадзюсарка, дырэктарка, там все гэта, людзі, якія не любяць фемінітывы, людзі, якія там не любяць нешта іншае, не падзяляюць нейкія, можа быць, погляды, гэта ўсё, мне здаецца, такое. Пройдзе, і кожны чалавек, ён на нейкім розным этапе сваёй жыццядзейнасці, ён дарастае да нейкіх каштоўнасцяў і думак, да нейкай пераацэнкі гэтых каштоўнасцяў, ён прыходзіць да нечага. Хтосьці прыходзіць, канешне, хтосьці ніколі не прыходзіць. Я арыентуюся перадусім на сябе і на свае ўнутраныя адчуванні, і няма такіх страхаў, не.
Я нагадаю сябры, што сённяшняя госця жывога эфіра Еўрарадыё Воля Чайкоўская, прадюсарка кінафестываля «Паўночнае ззянне», які 19 красавіка ў кінатэатры «Мір» стартуе вось у Мінску, так што, калі ласка, прыходзьце, будзе 18 фільмаў, 8 з іх дакументальных, будзе шмат фільмаў пра жанчын. Дарэчы, калі у вас ёсць пытанні да Вольгі, калі ласка, даволі пішыце под нашымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце і Аднакласніках. Воля на ўсе адкажа. Дарэчы, вось як бы «Паўночнае ззянне», так, гэта такая твая рэакцыя на сітуацыю з жанчынамі у свеце у апошні час. Ці ёсць нейкія вось таксама такія ж рэакцыі, можа, тваіх калег, якія там ладзяць такія невялікія кінафестывалі ў іншых краінах, вось якія мяжуюць з намі зараз? Ну, я думаю, что так, это такая агульная, конечно, тэндэнцыя, вельмі шмат ладзяцца розных мерапрыемстваў жаночага кіно і канферэнцый, розных кшталту актыўнасцяў. Ну вот, напрыклад, сёлета мяне запрашалі на кінафестываль Висбаден у журы, і я не змагла паехаць, бо ён абсалютна тыя ж роўненька ў тыя даты, калі «Паўночнае ззянне». Один из моих любимых таких фестивалей, он называется Go East. У меня мой фильм «Дорога» там сёлета у программе, такой паза конкурсной уже в мастер-классах. І у іх таксама вялікая секцыя прысвечаная жаночаму кіно сёлета. І, напрыклад, былая дырэктарка гэтага фестывалю ў Нямецчыне недавно зарганізавала свой невялічкі маленькі фестываль менавіта вот таксама жаночага кіно. І гэта вельмі класна, і мне гэта таксама падабаецца, бо хочацца падтрымаць жанчын і як вот з пункту гледжання фестывальнага лёсу паказаць кагосьці. І як прадюсарка дакументальнага кіно мне таксама вельмі падабаецца працаваць з жанчынамі. І вот у меня некалькі зараз ёсць праектаў, якія менавіта робяцца жанчынамі, і тым відавочна патрэбна нейкая падтрымка, дапамога, патрэбна, каб з імі падзяліліся ведамі. І потым, канешне, вельмі здорава, што гэтыя фільмы жаночыя можна паказаць на такіх жаночых фестывалях. І гэта, ну, класна, таму што у Еўропе гэта, можа быць, у адрозненні ад Беларусі, гэта не ўспрымаецца як нешта такое нішавае ці такі псеўдатрэнд надуманы, як вот у нас тут любяць вот, типа абвінавачванне ў фемінізме там, і гэтак далей. Гэта хутчэй, бо нават фемінізм, ён же не просто так з'явіўся, это штосьці, што і не здарма столькі ўвагі зараз надаецца і столькі праціўнікаў фемінізму, таму што гэта рэакцыя на то, што адбываецца ў грамадстве, на то, што назапасілася ўжо за шмат гадоў, гэта нейкі боль такі, на што трэба звярнуць увагу. Там не здарма там у нейкі момант у грамадстве пачынаюць гаварыць пра тэрарызм. Ці ў нейкі момант пачынаюць гаварыць там, я не ведаю, пра трэцюю сусветную, як зараз. Так, пра трэцюю сусветную. То бок гэта ж все лакмусавыя такія паперкі. Штосьці спрыяе таму, каб пра гэта гаварылі. Штосьці спрыяе таму, каб пра правы жанчын там гаварылі, просто пра жаночае кіно гаварылі. Ну, але я, канешне, тут не хачу блытаць гледачоў, бо «Паўночнае ззянне» фестываль, які вітае ўсіх абсалютна. І гэта кіно, якое будзе цікава абсалютна ўсім. І мужчынам, і жанчынам, і людзям абсалютна розных арыентацый, таму ўсіх запрашаю. Ну вось глядзі, а зараз, напрыклад, у 2018 годзе, натуральна, што тут фільмы, я так гляджу, там 16-17 года збольшага, так, ты прывозіш? 17, так, 16. 17-16. Але вось у 18 годзе, ну, відаць, таксама будуць шмат рэжысёраў нейкім чынам рэагаваць вось на той самую сітуацыю вось з Харві Вайнштайнам, так, і вось будуць знімаць нейкія фільмы, таксама больш жаночых фільмаў з'явіцца ў гэтым годзе. Правда? Ну, вядома, і хацелася б, каб так было, і я дакладна ведаю, што так і будзе, таму што вот уже нават мой досвед вандровак на розныя кінарынкі, кінафестывалі ўжо ў 18 годзе, ён сведчыць пра тое, што зараз у прадакшане шмат такого кшталту кіно знаходзіцца, і гэта вельмі здорава. Вот, але, ну, я не думаю, што у чым пытанне? Ну, што будзе шмат фільмаў і ў гэтым годзе выходзіць менавіта прысвечаных жаночай тэматыцы. Так, безумоўна, і я думаю, што ў наступным годзе праграма «Паўночнага ззяння» таксама не абміне гэта. Ясна. Ну, увогуле, калі браць яшчэ, так,
нашыя фільмы, на якія ты адназначна раіш пасі? Натуральна, што на ўсё, але на што трэба звярнуць увагу і ўжо 100% не прапусціць. Дарэчы, квіткі ўжо раскупляюцца, можа, нейкія фільмы ўжо і не патрапіць? Гэта вельмі радуе. Так, я, правда, усім раю ўжо паклапаціцца пра квіткі, таму што сапраўды на некаторыя фільмы, я думаю, што іх ужо вельмі хутка не будзе. Таму набывайце, квіткі можна купіць у касах кінатэатра «Мір» і на сайце «Байкарт». Квіткі зусім на самай справе каштуюць капейкі, в прынцыпе 6-7 рублёў і very welcome. Што б я параіла, з 18 фільмаў, канечне, так як я ўсе сама выбірала, яны мне ўсе дарагія і любімыя, і спраграмаваць мой расклад спрабавалі так, каб людзі, якія такія фанаты, аматары кіно, яны маглі паглядзець усё. У нас даволі дружелюбна складзеная праграма, doable, можна паглядзець усе фільмы запар, па два фільмы ў дзень на 7 і 9 сеансы, плюс-мінус там 30 хвілін. І выходныя дні 3 сеансы, яшчэ дадатковы сеанс на 5 гадзін увечара у нас ёсць, таму можна, в прынцыпе, ўсё ахапіць. Але вельмі раю, канешне, на фільм, напрыклад, эстонскі «Савецкія хіпі». Вельмі цікавы фільм, пра рух «Дзеці кветак» там і гэтак далей. У савецкія часы, у савецкай Эстоніі да фільму нейкім чынам спрычыніліся і беларусы, і да нас нават з Магілёва прыедуць прадстаўнікі хіпі-тусоўкі яшчэ з тых часоў, чые архівы выкарыстаныя ў фільме. Так як не рэжысёрка Тэр'і Томісту, яна і антраполаг, даследавала вельмі шмат гэтую тэму, яна не можа прыехаць, іншыя ўдзельнікі таксама трошку занятыя, але аказалася, што ў нас ёсць беларускія прадстаўнікі, якія з радасцю паўдзельнічаюць. Так. Потым вельмі, канешне, раю фільм, ён мне вельмі цікавы і нездарма я яго таксама выбрала. Латвійскі фільм называецца «Загадка маёй маці». Гэта дакументальная стужка рэжысёркі Евы Озаліна, якая распавядае пра стасункі ўнутры сям'і паміж двумя братамі і маці. Маці, відавочна, это мой такі, я ставлю такі дыягназ, канешне, у яе нейкае нарцысічнае расстройства асобы, і па ўсім відаць. І з-за гэтага стасункі яе з сынамі вельмі спецыфічныя. І адзін з галоўных герояў, Райціс, ён траўміраваны гэтым выхаваннем нарцысічнай маці. І унікальна проста тое, як рэжысёрка, яна заняла, это дакументальны фільм, як яна туды укаранілася, улезла, наколькі яе не заўважаюць, не замінаюць яе здымаць абсалютна інтымныя, такія неверагодна прыватныя сцэны сямейных, разборак сямейных, нейкіх іншых кранальных момантаў, это неверагодна, вельмі раю. І таксама, канешне, вельмі раю схадзіць на мой фільм «Дарога» рэжысёра Дмітрія Калашнікава. Фільм, які я спрадзюсіравала, і гэта бонусны фільм фестывалю, бо ён, канешне, не мае дачынення ні да краін Паўночнай Еўропы і Балтыі. Але гэта фільм, які быў больш, чым на 80 фестывалях, быў у амерыканскім пракаце, і фільм цікавы, як нават антрапалагічны такі феномен, бо гэта такі від монтажнага кіно, ён зманціраваны з запісу відэарэгістратараў, які зняты па ўсёй Расіі. Я называю гэты фільм экзістэнцыйным фанам, тому што ён вельмі смешны, на паверхні ўсё вельмі весела, вельмі смешна, хаця ёсць там і трагічныя эпізоды, але мы вельмі далікатна спрабавалі гэта ўсё спалучыць, і таму там крывавых моцных сцэн ці сцэн са смяротным фіналам у нас няма. І, канешне, вельмі раю, і будзе таксама дыскусія напрыканцы са мной, адкажу на ўсе пытанні па стварэнні фільма, все распавяду. Вельмі раю схадзіць на фільм «Венера». Фільм «Венера» — гэта дацкі дакументальны фільм, які стваральніцы спачатку задумвалі як сацыялагічны эксперымент. Яны папрасілі ў Капенгагене больш за 100 жанчын распавесці пра свой сексуальны досвед. І ў выніку гэты эксперымент перарос у дакументальны фільм, таму што гэта пачаліся размовы, канешне, не толькі пра сексуальны досвед, а, в прынцыпе, пра жыццёвы досвед з рамантычных стасунках, досвед пра тое, што такое ёсць задавальненне, тое, пра што пачынаюць зараз у свеце толькі адкрыта гаварыць, а ў Беларусі ўвогуле пра
пра гэта ніхто, напэўна, не гаворыць, ну, пры слове там аргазм, усе чырванеюць і хочуць збегчы. Вот, а тут цэлы фільм, у прынцыпе, ну, і пра гэта, і не толькі пра гэта. І пасля гэтага фільма у нас адбудзецца дыскусія, называецца «Венера», «Безабаронная Венера», пытальнік, размова пра фарміраванне нашых жаданняў, у якім будзе ўдзельнічаць прадзюсарка фільма «Венера» Кірстен Барфут, якая распавядзе пра працэс стварэння, адкажа на розныя пытанні, і будзе ўдзельнічаць заснавальніца гендернага маршруту Ірына Саламаціна, паэтка Воля Гапеева. Я буду мадэрыраваць гэтую дыскусію. Вельмі спадзяемся, што хтосьці з Майкауту далучыцца да нашай гэтай размовы. Ну, всіх запрашаем, канешне. Вельмі шмат фільмаў, якія такія смешныя, весёлыя, пазітыўныя. І я вельмі раю, напрыклад, дакументальны фільм нарвежскі «Ззянне паўночнага дыска». Ён распавядае пра стварэнне танцавальнай музычнай сцэны ў Трёмса ў Нарвегіі, які проста 20 гадоў таму, які стаў прарывам. І, як аказалася, у Менску вельмі шмат фанатаў менавіта нарвежскай танцавальнай музыкі. І я думаю, што трэба таксама ўжо купляць квіткі. Вот. Прыедзе на нас рэжысёрка з Швецыі Катя Вік. Класная маладая прагрэсіўная шведка, якая працавала з Рубенам Эстлундам і Роем Андерсонам. І у нас з ёй будзе, па-першае, будзе і фільм «Былая жонка» у кінотэатры «Мір» 20 красавіка ў 19:00, дзе можна з ёй будзе пагаварыць, таксама задаць пытанні пасля паказу. А таксама вот, у сэнсе камунікацыі з рознымі інстытуцыямі у нас будзе з ёй сустрэча вялікая на тэрыторыі Беларусьфільма. У зале, у іх класная заля тут пасля рамонту, і вот мы Катю... Ну, вам удалося прасачыцца на Беларусьфільм? Ну, троху удалося, так. Слухай, ну, дарэчы, вось ужо апошняе пытанне. Здаецца, летась вы мелі магчымасць яшчэ пракаціць паўночнае ззянне і ў Віцебск. У мінулым годзе так. Так, а чаму вось у гэтым годзе вы ўсё ж вырашылі абмежавацца толькі Мінскам? У мінулым годзе у нас адначасова праходзілі паказы ў Мінску і Віцебску. У Віцебску была удвая меншая праграма, і ў гэтым годзе я вырашыла, што я ў Віцебску пакуль адначасова дакладна нічога не раблю, таму што гэта проста, ну, неабдымны кавалак працы. Я павялічваю праграму тут у Менску, адпаведна для таго, каб зрабіць такую ж ці удвая нават меншую праграму ў Віцебску, патрэбна вельмі вялікая каманда там на месцы і яшчэ большы бюджэт. І каардынаваць усё гэта належным чынам мне адной адсюль з Менску даволі складана. Ну, тут все пытанні як бы каманды там на месцы і пытанні бюджэту. І это просто не мэтазгодна. Это вельмі цяжка. Тут у Менску складана ўсё ахапіць, нягледзячы на тое, што ёсць у мяне тут уже і каманда сталая, цудоўная, і дапамога, і ўсё, як бы адладжаны ўсе працэсы. Тым не менш, ніколі не ведаеш, якія акалічнасці, што субтытры не працуюць, яшчэ нешта не працуе, трэба вырашаць. Там дыстанцыйна цяжка. Людзі, які ўмеюць гэта рабіць, іх там няма. Карацей, трэба таксама быць увесь час на сувязі, кансультаваць, это просто едзе дах, ты не паспяваеш гэта тэмпаральна ахопліваць. Таму штосьці будзе ў канцы лета ці ў пачатку восені дзесьці, ці вот мы зараз думаем, ці ў Віцебску, ці ў Гародні. Штосьці будзем нейкае рэха паўночнага ззяння рабіць. Дзякуй, вялікі Воля. Я нагадаю, што сёння ў госці жывога эфіра Еўрарадыё была Воля Чайкоўская, прадзюсарка кінафестываля паўночных і балтыйскіх краін «Паўночнае ззянне», які пачнецца ў Мінску 19 красавіка і пройдзе да 26. Так. Можаш усіх запрасіць. Сябры, запрашаю на «Паўночнае ззянне». Я ўпэўнена, што наша праграма вам спадабаецца. Купляйце квіткі. Дзякуй. Шчасліва.